услышу. Позови, я пойду за тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. О, дорогая Людочка, доброе утро, дорогая Людочка. Віншую цябе з юбілеем. Жадаю табе быць добрай святой сястрой, рэалізоўваць сваё пакліканне ў шлюбах, чыстасцю, убуства, послушенстве, быць такой чыстай, добрай і убогай, як Марыя, наша маці. Мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь. Зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Веди меня. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу. Пребываешь, я так люблю тебя. Ой, сестра Людмила, што вы яшчэ тут робіце? Са святам вас віншую. Пребываешь, я так люблю тебя. Я так люблю тебя. Веди меня, мой Бог, ты знаешь, быть хочу там, где ты пребываешь. Я так люблю тебя. Люблю тебя. Я так люблю тебя. Я так люблю. Дарагая сястрычка, вельмі шчыра ад свайго ўласнага імя, а таксама ад імя ўсей нашай парафіі Глыбоцкай, мы шчыра цябе віншуем з юбілеем 25-годдзя манаскага жыцця. Ведаеш, Гасподзь цябе паклікаў на гэты шлях, гледзячы на тваё сэрца адкрытае, шчырае, чыстае. Вось, і ты Госпаду аддала цалкам сваё жыццё. І за гэтыя 25 гадоў манаскага служэння ты, напэўна, прынесла вялікую славу Госпаду. І тваё жыццё ўжо зараз, на працягу вось гэтых гадоў твайго манаскага жыцця, жыцця яно становіцца відавочным і што яно прыносіць плёны. І гэтыя 5 гадоў, которые я цябе ведаю як настоятель парафіі, як пробашч, да, і таксама як блізкі супрацоўнік твой, я сапраўды магу это пацвердзіць. Дзякуй табе за тое, што ты адказала Господу так у свой час, не пасаромілася, не паслухалася духа гэтага света, была адкрыта на голас Духа Святого і пашла за Господам з адкрытым, шчырым сэрцам. І Господь жыццё твоё зрабіў сапраўды прыгожым. І я табе вельмі шчыра жадаю, каб далейшае твоё манаскае служэнне, каб твоё жыццё прыносіла яшчэ больш плёну, каб ты ўжо зараз на зямлі бачыла такія маленькія, маленькія вось такія плады для сябе, которые дазволена бачыць чалавеку, каб не загардзіцца. Вось, і далей славіла Господа сваім жыццём. Дзякуй табе за то, што ты ёсць, за то, што ты служыш нашай парафіі, за то, што мы цябе ведаем. Няхай Господь цябе благаслаўляе.